Вітаночки, шановні сябри, вітаю вас. Зараз тут, як заўсёды, пракантралюю, гук пайшоў, ужо чую. Усё бачу і на твічы, і на ютубе усё запрацавала, таму можам пачынаць гуляць. Выпадковы стрым у нас атрымліваецца сёння проста таму, што з'явіўся час, не так ужо і багата, прыблізна 2 гадзінкі. Трохі больш, вось, затое ён ёсць. Затое можна гэты час скарыстаць на тое, каб паганяць у танкі разам з вами. Магчыма, вам спадабаецца гэтае. Зайдзеце сабе тут, прывітайцеся, патрындзіце троху на кофе-брейкі, на кава-брейкі. Правда? Карацей, што за плану нема? Які план? Нема плану. Гуляем. Проста гуляем. А спрабуем атрымаць задавальненне за гэтыя 2 гадзінкі. Можа, нешта атрымаецца. Зараз падробім сабе рэзервы, каб у нас досведу троху упала на рахунак. О, за 1 гадзінку можам 5 танкаў гэтыя сваіх, якія ў нас у пракачцы знаходзяцца, мы і зробім. Так, карацей, будем глядзець. Галоўнае, каб людзі былі, каб размова была, каб распавялі што-небудзь добрае. А то ўжо колькі ў мяне тут 11, амаль што я ўжо стаміўся. Фізічна стаміўся. Не ў сэнсе таго, што неяк там штосьці не тое. Не. Паехалі. Прабралі музыку, за якую можам атрымаць маленечкі страйк. Калі хто не ведае, цудоўная рэч у нас дзеецца ў World of Tanks. Тут ёсць адна мапа ці 2 нават, якія чамусьці маюць аўтарскія правы на галоўнай тэме, то бок калі бой запускаецца. Не, ну такі, а што гэта вы выкарыстоўваеце нашу музыку? Ай-яй-яй-яй, вось вам па руках крывых. Old School, вітанашкі, што здарылася, што такое? Што пасярод тыдня атрымалася стрым запусціць? Гэта маеш на ўвазе? Сам у шоцы, разумееш? Рукі трасуцца. Наколькі неспадзявана гэта атрымалася. Ух ты, халера, ты глядзі. Сакатлівыя едуць тут. Давай. І на табе. І... Ай. Так, штосьці мне не падабаецца, як 12Т засвяціўся па цэнтры, больш не свеціцца, бо у нас увогуле ў цэнтры міма танкаў, усе па флангах раз'ехаліся. Ну, адзіна толькі шкода кантралюе яго на праезд вось тут. Павінна, калі што, даць яму ўпыс троху. Твае справы, як, Old School? Чаму сидзіш на твічы зранку? Што здарылася? Ці у цябе заўсёды ён... О, глядзі сидзе. Тут ёсць хлопцы, ажно 2. Ну, давай. О, базеха тут. Гэта непрыемна. Ой, бля. Ты паглядзі на гэтых ёлупаў. Стаяць у 4. Стаяць у 4 і чакаюць, пакуль да іх заедуць. Боже. Якія кончаны. Ось так можна раздаваць. Канікулы ў цябе? Зімова ферія. Так хіба што яна называецца. Та ты сумуеш. Вось яно што. Вось адкуль гэты імпэт. О, яшчэ адзін. Гэта ўжо не цыкавіты, а сакавіты. О, 200, добры. Прабіць не прабіў бы, але вось пашкодзіць скуру там можна. Я такіх скриншотаў нарабіў у гэтай гульне. Можна зборнік жывёл. Энцыклапедыя жывёльны свет World of Tanks. Можа, назва і гатовая. Можна рабіць. Так, глядзіце. Ці паляціць у яго? Паляцела. Выдатна.
Лансан добра адгульвае, не падстаўляецца, бачта? Гэтыя два ёлупы не зразумелі з 2 разоў. 3, 2, 1. І бум! Як кашкі ў ціры. Я уже... А не, забили все ж таки, глядзи, забили хлопцы. Так, досюль я могу контролировать, добро. 5, 4, 3, 2, 1. Ну, Лансан, ну. Хва-2, штось ты тут робіць такое. Дай ты, курва, едь уперед давай. И... Ну, это же разумело, что усё залетать не будем. Так. Все равно будем стоять. Ух. Гулять не гуляют, зато и откидывают, як боги. Наша, до речі, провалится же, ну, тяжкий фланг. Ось тут на поудні. Сюда не прикидываю. Увежу так само не кинул. О, глядишь ты. Иу. Давай у центр встанем. Так, 103 где? 8. Стой на месте, не ворушися. Скудник. Не, как тебе шерсти драли. У кораблики не гулял? Гулял. Бум! 262. Неблагий початок, до речі, слухайте. Нормалево так. 1200 накидали на 7 уровне на арте. У кораблики гулял, нават недзе там Ямато выкачаная ёсць, але ёсць свае нюансы. Ух. Не дацягнуў хлопчык. Не. Забрали фраг. Калі аб карабліках нешта там разважаць, то, на мой погляд, занадта марудныя былі. Можа, там штосьці змянілася ў іх, халер ведае. Бо даўно не гуляў. Что у нас тут? 58, мне 55. Яшчэ один бой трэба будзе згуляць. Перш чым пазбавіцца гэтага танка. Т-110,5. Як мяне нагибаюць на гэтым танку. Твою мать. Трэба нейкі гайдзік паглядзець, каб навучыцца. Не атрымліваецца аніяк на гэтым танку. Просто аніяк. Стаіш перадам, цябе ябуць у гэтую вежу камандзірскую. Ад борту увогуле ніяк не танкуе, просто нельга, забарона на тое, каб ад борту стаяць. О, так, Е100, суперконь, 71, і ўсё так. Вось бабэхаюць адразу, колькі яно... Ой, не, бабэ не. Е100 не праб'ю. Каму ён тут заходзіць у гэтай гульні, я не ведаю, Т-110,5.
Але дакладна не мне. На мой погляд, суперконь у разы проста лепшы за яго. Што спераду яго цяжка прабіць, то суперканя маю на ўвазе. Я, дзякуй Богу, праехаў. Што з бартоў? Ён больш браніраваны. Ну, будзем стаяць, адзіная толькі гэтая цыцка на вежы. Будзе перашкаджаць. Ну і дзе ворагі? Яшчэ вон ЛД трапляюць лёгка. Плюм. Не, там у гэтай пазіцыі я за нічога не зраблю. Можа пад'ехаць уперад толькі, слухай. Дзе толькі запозна. Бздынь. Нешта вызаха наша просто. Ты што, шмрэў, што? Што ты там сабе дазваляеш? На ЛТшцы сваёй. Так, 279, 279, як нам тут з тобой быць? Та заебал. Зялёная, вярцеў я твоё зялёнае, ведаеш дзе? Цыцку прабіваю. Як гэта? Т-110Е5, ты што? Так, ёх лепей, ёха нема, дарэч, трэба будзе выкашаць яго таксама. Та заебаў! Я ж кажу, суперконь просто, бляха, карае. О, быць не можа, 1 з 4 заляцеў у вежу. І цыцкайша ж гэта з бляха злева. Бянтэжыць гэты танк. Давай выходзь, бо мне страшно. Такі ўжо нязручны. Так. Чамусьці Е3 у нас па цэнтры гуляе дзіўна троху. Нашыя стаяць і гэтыя не едуць. Е5 застарэлы, яго трэба апаць, яго толькі недаўно панерфілі. Калі ты не ведаў. Сюка, ты просто мразота, ты паглядзі, бляха, у яго экраны яшчэ танкуюць. Кумулі праваслаўная, ну ты глядзі. І КД яго хутчэйшая, правда? Не, ўсё ж такі. І глядзячы на 80% экіпаж, мои кумулі хутчэй зараджаюцца. Так, ну што, як там кажуць, на твар свой, там этот... Пакаштуем, ты глядзі, есо ты там. Босс стаіць. Чакае. Та прибірае сваю гармату, божых, на падох. Нет бы як чалавек падох, а то ж як гаўно нейкае. Ні сабе, ні людзям. Воу, чекай, ти куди? Куди тікаєш? Як я не його бачу, слухай. Гача. Гача-коча. Танкануў. Не, ну гэта быў не кумуль, дарэчы, на яго зараджана, гэта быў проста ББ.
Зараз табе ў спіну прыедзе Фош. Ён табе пачухае. Дарэчы, вось гэты баг, які ў гульні, хіба што ад пачатку, калі ты едзеш так страляеш, то бачна, ажно бачна, як пінг завісае. То бок ён там, 100-200 мілісекунд у момант стрэлу павялічваецца. Так гуляеш, бляху, колькі ў мяне тут? 30-20. А толькі націскаеш на кнопку гэту і ўсё, паляцела ўверх. Гарам. Там гриль 261. 261, калі што, мне зараз можа прапісаць. Ой, Фош, што ты робіш? Зараз падставіцца, мне падаецца. Трэба, каб ён грыля дабраў усё ж такі. Ты, блядь, глядзі на гэта, ну. Не пробить батшата, каб вас распярэзала, ёлупаў. О, ФВХ догнала. Малайчына. Зараз мы пад ёй на КД вылезем на грыля. То яшчэ і прайграць можам, слухай. Так, ці яна ведае, што грыль там павінна ведаць, бо батшат аж забіў грыль. Так. Капца 2 стрэламі сабе статку набіў. У гэтай гульні з пострэламі ўвогуле праблемы. Так, а я слухаў апошнім часам, но больш заўважаю гэта. Не ў сэнсе таго, што яно толькі апошнім часам неяк праяўляецца. Не, а ў сэнсе таго, што яно яшчэ горшае стала. 7 фрагаў. Твою мать, мы ваяра ўзялі. Можа, трэба як часцей гэтага 110,5 лаяць просто перад кожным боем, разумееш, запускаеш бой, пачынаеш яго просто і ў хвост і ў грыву. То можа так кожны бой будзе па 7 фрагаў. Я не супраць. Мы яшчэ ў топе, дабыць таго. 3600 мы ў топе. Каманда ёлупаў, дэгенератаў. Так. Хаця вось гэтае, дарэчы, можна было б змяніць. Можа, як там у мяне з гэтай пракачкой? І тут што ў мяне? Як даведацца, ты 100%, слухай, ён ужо пракачаны. А я думаў, што ў мяне кепская трапнасць з-за таго, што экіпаж кончаны. Так, вось гэта цікава. Трэба паглядзець все ж такі нейкія гайды, можа трэба змяніць. Вось гэтае дакладна не трэба змяняць. Вось гэтыя два, магчыма, трэба змяніць. Ладно, паляцелі далей. Банард. Дык стрэл у зямлю паляцеў, проста цябе пашанцавала яго гуслю зачапіць прям перад зямлёю. А, ты гэта пра... гэтага пра жэціка. Не, я разумею. Там на Т-110-5 за боны ёсць 3D-стылі, по-моему. Так, ёсць. Але я боны не вытрачаю на такія рэчы. Я за боны купляю толькі абсталяванне гэтае фіолетавае, пурпурнае. Так, вось гэта цікава, дарэчы. Гэта цікава. Колькі ў нас 3 ЛТ? Не, гэта не цікава. Не. І я тут стою на гэтым фланзе. Хутчэй за ўсё нашыя два паедуць туды, так бы я там стаў. Ох, музыкі. Панакідваў бы троху. Прыйдзецца ў цэнтр ехаць. Будзем лётаць, будзем шалець троху. Я за боны, дарэчы, за ўсё жыццё тут купіў толькі Т-103. ПТшка гэтая савецкая. Потым яшчэ памятаю, нешта мне там прыціснула на лінію фронту. Я ІСА 6-го купіў чорнага. І ўсё астатнія боны я вытрачаю толькі на абсталяванне фіолетавае. Вось, дарэчы, трэба будзе Е5 пасадзіць на фіолетавае. О, блядь, нашы придуркі не паехалі ў хмызы. Ты разумееш? Яны просто праігнаравалі тую пазіцыю.
Блять, я яшчэ на мінімапу не глядзеў. Ці праскочу я? Павінен праскочыць, бо гэта, ну... Ці нахер? Праскочыць, бляха, але ХП згубіў усё амаль што. Пачвара ты. Карычневая. Так. Па 3000 стылі гэтыя боны лёгка зарабляюцца, асабліва калі ў цябе палова ангару дзесятак. Ну, у мяне ж не палова ангару. У мяне ж стандартная нішчабродская, ці як гэта правильно назваць. Аккаунт такі. О! Стаіць, узіраецца, бляха, ва ўсе бакі. Дякуй Богу, што я не паехаў туды. Е-бой! Але ж стаў ён. Так, я калі тут буду праязджаць, то я буду сяціцца, то бок трэба ўзад адкаціць. О! Як удала атрымалася, га? Так, берач, трэба чакаць і браць сюль. Але ён мне не проста адным стрэлам, фугасам як дасць і ўсё. Тапкі. Слухай, не быў у душу глядзіць такі. Выкаціў на яго. А ён сваёй дудкой такі, Як там бездань, калі ты глядзіш доўга ў бездань, то бездань глядзіць на цябе. Хіба што так. А гэта асадак ягоны, ці гэта наадварот? Не, гэта наадварот. Проста ён гармату адвярнуў. А, вось гэты раз ужо не прабіў. О, паскуднік. Хо-хо-хо. Забіваюць. На, я ж кажу, выйдзе. Заб'е. І такое здараецца. О, дарэчы, трэба ж прыбраць гэтыя эфекты. Злосныя, якія ёсць. Графічныя. Так, наступны этап. А на каго ты вучышся, Old School? Распавядзі. Вельмі цікава. У сэнсе не ведаю, нічого не... А як гэта працую у гэтым універсітэце? То бок ты типу першы курс навучаешся, просто навучаешься і ўсё? А агульная зараз праграма атрымліваецца. Цікава. Ось гэта круто. Я б так хацеў. Шесть, 5. Стерва, поехали со мною. Стерва, там столькі салодкага, я столькі табе пасвечу зараз.
А што хацець ад сцервы яшчэ, праўда? Нельга чакаць немагчымага. Всё, стаім, чакаем. Закінулі вуду, сядзім. Добра, тады давай зменім пытанне. А на якія прафесіі ты заглядаешся? Што ты паміж чым, можа, абіраеш? 3-4, там, не ведаю, 10 прафесій. Там нема нікого і тут пакуль што. Так, Шкода подкатилася. Ага, Лорейна все ж таки засвятили. Так, можна было б дапамагчы, дарэчы, Шкодзе. Ці не толькі. Па сутнасці мы ж удваіх толькі тут, траіх. Шкода поехала свяціць. О, гэта дзе? Бач, ты сядзіць на ЛТшцы сваё на гарышча. Не ведаю. Ты мяне здзіўляеш, як так? Мне, шчыра кажучы, па барабану на твою адукацыю. Чаму? Та ну, не, быць таго не можа, олдскул. Бо я нават слухаю свае там 40 з хуем, прабачце. Хачу адукацыю тут атрымаць, апроч таго, што ўжо маю. Таму што я табе так шчыра скажу, што з-за гэтай вайны ўсяго таго, што дзеецца, ну, айцішка стала не тое, каб... О, вітанашкі, Саша, вітанашкі, 100 гадоў цябе не бачу, можа 200 нават. Гэта на ютубе, калі што, олдскул, прабач, я тут адвярну увагу, каб зрабіць... Як зрабіць, каб была гра на беларускай мове, ніяк ты не зробіш, бо калі ты на еўрапейскім сервере, там няма проста беларускай. Ёсць толькі украінская. Вось, таму аніяк. На ютубе не знайшоў, бо няма. Ось стерва у іх, бачыш, Удэс. Ось яна прыехала, а наша не паехала. Ну і хуй на табе, як кажуць. Так, зараз мы станем тут, будзем бараніць баску. Вось. Не ўсе павінны атрымліваць яе. Слухай, гэта адзінае працуе толькі там, дзе даволі высокі ўзровень жыцця. Вось, я б табе так. Я з табою згодны, што калі ў цябе ўзровень высокі жыцця, напрыклад, як... Хаця б як у Польшы, давай так, у Польшчы, то можна сабе гэтае дазволіць, таму што працоўныя людзі звычайныя, тыпу сантэхнікі, электрыка, гэтак далей, зарабляюць вельмі шмат тут, на мой погляд. Але калі задумацца такім чынам, што як можна зарабіць шмат грашэй, то гэта, безумоўна, ты зможаш зарабіць сабе толькі пры наяўнасці вышэйшай адукацыі. Так і ёсць толькі на украінскай. Сапраўда, так і ёсць, бо еўрасервер не пераносіў беларускую мову на еўрасервакі. На жаль. Карацей, Беларусь спісалі, разумееш? Нават ВГ спісала Беларусь, каб у залежнасці не быць ад Расіі і расійскай мовы. Як ёсць. Вось, і карацей, чаму я думаю, зноўку паўтаруся, чаму вось працуючы ў айцішцы, я ўсё роўна думаю аб набыцці сабе яшчэ і нейкай адукацыі дадатковай.
Таму што я маю магчымасць сёння працаваць толькі ў беларускай кампаніі. Ты б глядзі, ён тапіцца пайшоў. Курва ебанутая. Трэба такіх баніць. На 3 гадзіны, каб яны не заходзілі. Вось. І чаму так атрымліваецца? Таму што ёсць вельмі шмат патрабаванняў ад польскіх кампаній. Я, напрыклад, сустракаў, калі кампанія сапраўды польская, і яна шукае сабе праектнага менеджера веданне польскай мовы на C2. Я табе так скажу, што не кожны паляк ведае гэтую мову на C2. Так. Ты ж ведаеш гэтыя ўзроўні, спадзяюся, там А1, А2, Б1, Б2 і С1, С2. То бок не кожны паляк здасць экзамен гэты і атрымае сертыфікат на С2. То бок гэта выключна фільтр такі, бяром толькі сваіх. Ось. А там іншы зусім парадак лічбаў ідзе па аплаце труда. Але ўсё роўна гэты парадак, ён ніжэйшы за высокакваліфікаваны труд, напрыклад, таго ж электрыка. То бок электрык, ты атрымаеш адукацыю, хаця б у бранжувке нейкай. То бок гэта па-нашаму па-беларускі тыпу коледжа. Ну, толькі такі скарошаны курс. Вось. І праз 2 гады 20-25 тысячаў гэта тое, што на што ты можаш разлічваць. У айцішцы там зусім іншы заробак. О, паехалі туды бараніць нашых. Станем іх музыкі. Спачатку можа ў цэнтр пад'ехаць, слухаць, страляць. Так, у цэнтр паехалі. Мантикора, бачыце, куды рынулася? І мы за ёю дапаможам. Вось, таму я нават зараз думаю, чаму б не пайсці. Сапраўды не атрымаць, каб проста быць забяспечаным сабе з таго боку, што, напрыклад, калі моя кампанія знянацку захоча сабе закрыць тут офіс ці нешта іншае здарыцца, ці ўвогуле проста прапанова нейкая прыйдзе больш прыемная, каб не атрымліваць. Таму што па польскіх мерках ўсё роўна, ён ебга. Хо-хо-хо! Ты сур'ёзна, я яшчэ свячуся? Курва, ты паглядзі на гэта. Я што, 2 гады быў, бляха, у засвеце, ці што? Як гэта працуе? Ці ён мяне неяк засвяціў там? Хаця не мог ён так мяне доўга свяціць. Паехалі адсюль, я пакрыўдзюся. Вось. Ну і, карацей, вось такія думкі маю. Каб атрымаць і, калі што, проста пераключыцца і спакойна сабе працаваць да самай пенсіі. Ну, пенсіі я не атрымаю ў Польшы, я ўжо гэта ведаю, але трэба, каб быў нейкі такі гэп фінансавы, каб можна было ўсе гэтае перажыць. Калі ў самым горшым выпадку не атрымаецца павярнуцца да Беларусі, проста скапіць сабе тут грашэй, каб спакойна жыць у старасці. Вось такое меркаванне ёсць, але пры гэтым пры ўсім, калі вось я лажу па гэтых працах польскіх, маючы вышэйшую адукацыю, у цябе адразу да тваёй зарплаты прычэпліваецца 5К. То бок 1000 даляраў спакойна. Бах! На пазіцыю там менеджера таго ж, інжынеры і гэтак далей. То бок 5К плюсам ідзе. То калі б я электрыкам зарабляў, што ў першы год сваёй працы атрымліваў бы прыблізна 8-10 тысячаў злотых бруто, мова ідзе пра бруто выключна, то вышэйшая адукацыя давала б магчымасць атрымліваць 13-15. Таму што там ідзе ўжо парадак такі, што ты кантралюеш выкананне працы, усё гэтае звязанае з маніторынгам і гэтак далей. Сантэхніка і электрык таксама і ў Беларусі нармальна зарабляюць. Калі працуюць на сабе, то так. Калі толькі на сабе працуюць. Ну вось людзі, якія скончылі мой універ, зараз не могуць знайсці працу. У Польшчы ты маеш на ўвазе, гэта, на жаль, праблема ўсёй Польшчы. Так і ёсць. Так і ёсць. Таму што больш за ўсё патрабуецца досвед. Вось я пра гэта кажу, што ў маім выпадку. Бо я ўжо больш за 20 гадоў маю працоўнага досведу, як у менеджменце, так і ў гандлі, так і ў вытворчасці.
То бок я са сваёй пазіцыі гляжу на развіццё, разумееш, то бок, а пра тое, што сапраўды новыя кваліфікаваныя кадры з вялікай цяжкасцю знаходзяць сабе працу ў Польшчы, пакуль яны не студэнты, пакуль яны ўжо не студэнты, вось менавіта гэтае, то гэта праўда. На жаль, гэта так. Ты глядзі. Выйшаў, паглядзеў, смыкнуў, і ўсё, і назад. Ось у такія моманты троху шкадуеш аб тым, што ты не ездзіш з маск-сеткаю. Таму што з маск-сеткаю можна было стрэліць і не баяцца, што засвеціся. Так. А калі, я не ведаю проста, у якім ты там універсітэце атрымліваеш адукацыю, а калі ты атрымліваеш адукацыю ў медыцыне, ты ведаеш, які паталок зарплаты у медыцынскім накірунку? Я, калі што, калі гэта было, слухай, учора ці пазаўчора, мой знаёмы з Беларусі, з досведам, вядома ж, з майго ўзросту, так, чалавек, які займае пасаду, як яго, бляха, лекара, не галоўны лекар і не галоўны аддзяленне, карацей, просто дасведчаны такі, вышэйшая там ступенці, як я назавецца, я не ведаю, у Беларусі, крацей. Але чалавек, які ўжо варты таго, каб яго падвысілі да кіраўніка аддзела нейкага. Так яно ж называецца ў нас. Накірунку, там, тыпу, не анестэзіялогію, ці несці падобна. Карацей, вось гэты чалавек у Беларусі зарабляе зараз 3500 рублёў на ўсяляк выпадак удакладню. І пры гэтым ягоны сябра, які разам з ім навучаўся, пераехаўшы ў Польшчу 3 гады таму, сёння выконвае працу намесніка дырэктара шпіталя за 3 гады, падкрэсліваю. То бок там не ідэальныя веды польскай мовы нават. Вось, але ўжо выконвае гэтыя абавязкі. У яго зарплата улетку, летась, стала он адзін раз, правда, атрымаў такую высокую, але курва гэта была 100 000 злотых. Ты разумееш, блядь, 25 000 доляраў. Як табе, Ілон Маск? Я, курва, за год столькі не зарабляю. Ой, штосьці я запиздзіўся і правафліў таго чэліка. Не едьце на яго, дайце пастраляць. Вы бачылі гэта? Вы бачылі? Як яно падгуляла, не мне. Крывыя рукі, доўгі язык. А як беларус можа здаць на права? Ці можа і што для гэтага патрэбна? Я, дарэчы, пераехаўшы сюды, у мяне былі мае правы, я проста замяніў іх на польскія. Я нічога не плаціў, плаціў, прабач, там за выпуск гэтай карткі я плаціў. Вось, і мне замянілі на працягу месяцу. Просто і ўсё. І самае дзіўнае, ведаеш, што я проста ачмарэў, калі даведаўся і пабачыў. Мне жонка на гэта звярнула ўвагу, што тут мне далі правы на 15 год. А беларускія правы ў мяне былі яшчэ годныя 5 год. Я ў наступны раз, гэта ў мне ўжо будзе пад 60 гадоў. Буду мяняць правы сабе. А як тут здаваць? Кажуць, што цяжка. Хлопцы, дзяўчыны, якія тут ёсць, якія казалі, што навучаліся, кажуць, што цяжка здаваць, бо не так проста, як у Беларусі было. Усё? Усё, мы іксы паздымалі ўсё. Паехалі фарміць.
Old school по... Old school каже, могу дать свояк, поздимаєш моє? Ні, дякую. Дякую, я со своїм ніяк аккаунтом. Будем фармить, бо у мене бачили там мало сребра, бо я пару днів тому пройшло на сьогодні середа. О, ля, боже, квитаночки. Танчики були у п'ятницю минулого. Ні, не у п'ятницю. У суботу були. Але можливо? Так, можливо. Безумовно, можливо. Люди здають, до речі, ёсць, я наколькі ведаў аднаго хлопца, вельмі упэўненага ў сабе, ён здаў з першай спробы. То бок, ён сказаў, што ну так, цяжэй, але ёсць хлопцы, шчыра кажучы, не ведаю, наколькі варта слухаць іх, бо па жыцці гэты хлопец, ён, блядь, як табе сказаць, натуральны ёлуб. Вось ведаеш такіх людзей? Вось глядзіш на яго, на ягоныя паводзіны, як ён жыве, што ён робіць? Кажаш, ну ёлуб, ну. Вось. Дык гэты чалавек 7 разоў здаваў. Вось, і толькі на 8 здаў. А кожная пераздача грашэй каштуе, таму з гэтым цяжка. А, ты прапусціў? Не, я ведаю, што ты прапусціў. Я ж у нядзелю табе казаў, што цябе вельмі даўно не бачыў. Ужо і сумаваць пачаў, не ведаю, ці там ікаеш ты, і котка ў цябе была ці не, але часам узгадваю на стрымах. Як ведаю, у Польшчы ёсць школы рускамоўныя, не ведаю гэтага, не чуў, Саш, не чуў. А можна здаць на пасведчанне кіроўца без навучання ў школе? О, гэтае пытанне добрае, але наколькі я ведаю, калі, а толькі калі ў цябе ёсць ужо ў наяўнасці правы кіроўцы. Толькі так можна здаць без навучання. Калі ў цябе няма пасведчання гэтага беларускага узору, то ніяк. Трэба ісці навучацца. Ах ты, курва, ты паглядзі, а? Разумны з'явіўся. А ну едь. Усе едуць, і ты едь. Стаў ён, бляха. Азіраецца вакол. А? Паскуда. Блядь, я гэтага не праб'ю. Карацей, трэба галду зараджаць. Тут ніяк. Зараз аддамо барабан. Божа, ёх. Які ты кончаны. На што ты так робіш, ну? Усё шотна. А ну, стой. Ну, наступны раз табе будзе горш, таму што ў мяне будзе галда. Тыгер, цігар... Ой, бляха, муха, колькі іх тут гэтых тавкаў. А што мне тут рабіць, слухайце? Дзіўна, але... На табе. Хлопче, дапамог, чым змог, шчыра. Яшчэ раз трэба... А, ўсё, тыгар на яго паехаў. Трэба ўніз злазіць. Так, ты дзе? Дапамагай. Бо мы тут ніяк. Так, ёсць расейскамоўная, кажа Old School, дарэчы, Сань, але ўсё ж такі теорыю вучыш па-польску. О, бачыш, у чым розніца? Гэта, Саш, калі што, з Твіча чалавек падказвае. Та ідзі ты нахер, гульня, ну... Так, 2 разы ёсць стрэліць. Зараз. О, гэта я буду ссацца зараз. СМВ, чакай, малайчына. Малайчына СМВ. Трэба гэтага забіць вось чалавечка. 320 альфа. Ух, просто страшэнная альфа. Колькі дэфолтная? 360, а мне 320 полетело. Супер, просто выдатно. Ты поедешь СМВ туда?
Поедешь, не? Давай, подтискай его. Тебе отрымается. А я казав, что наступный раз не будет такие легкие. Так, 508. 508, да нічого, зараз ми ці одного, ці другого заб'ємо з двох стрелів. Курвіска. Ну что ж такое? У Варшаве Old School подказывае, ёсць Dennis Drive, латиница. Гэта, я так разумею, расійскамоўная школа. Ну давай, выходь. СМВ, мне б дапамога твоя спатрэбілася шчыра. Да иди ты нахер, боже! Да иди в сраку. Сука, 3 разы, блядь, поднасрала у конце, ну, с 4. Курва. 2200. Мало. Можно было побольше. Елочку. Давай елочку. Оу, дякую за фоллоу. Хто гэта? Дзе гэта? Чаму гэта? Не бачу. Імя пакуль не з'явіўся ў чаце. О, Юра, вітанашкі. Вітанашкі, вітанашкі. Оу, елка. Елка, елка, елка. Хто супраць мяне? Таксама елка і Т-92. І ўсё, так? Не, трэба ў кут ехаць. Ось сюды. Хлопцы, трэба дапамога. Каб я не быў не елкай, был бы некім там сенлаком, я б паехаў ось сюды. Так прыйдзецца ў кут. Саша Петров. Цікава, там Саша Петров, тут Юрась. Не шпіён. Колькі у тебя пашпартоў? Давай, прызнавайся. Зараз і ты там будзеш глядзець. Добра, добра, добра. На гэтая накрутка пайшла. Накрутка праглядаў. Курва, блядь, якая кепская. Толькі я з гэтым еду. Слухайце, Лансен, Сенлак і я, і ўсё. Вось гэта срака. Ну яшчэ шарпацюр падкоціцца. Паглядзім. Але 100% зараз Т-92 будзе глядзець проста з-за рага. Каб мяне подсветить. О. Ой, не драбили. Драбляйте, ну. О. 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 А. И до ЗТ поехал. И ўсё. И лічы, што ўсё ў гаўне. ДЗТ, калі мне, дарэчы, неяк прапісаў на... Я быў на Е75. Гэта было на стрымы, дарэчы. На 540 амаль, што 536. Разумееце? 536 альфу даў. О, едзе. Нема адкіду. Нема ні ПТшак, нема на гэтым фланзе, нічога нема. І футюр чамусьці стаіць тут. А што ён тут робіць? Ось хто мне патлумачыць? Вай-вай-вай-вай. Вай-вай-вай, штосьці нашыя хлопцы тут зусім. Трэба спрабаваць самому накідваць, бо інакш
Гэты фланг усё. Адсюль трэба цікаць. Адсюль трэба цікаць. Ну і нашы вось тут сталі. Ну няхай стаяць. Раз такія разумныя. Сюды за сінлакам разам няма чаго стаяць. Ну, глядзіце, нашы цяжкі ўжо пасыпаліся. Усё. Аддалі мапу па сутнасці. Можна скрыжаваць ручкі, ножкі і лягаць проста у накірунку там гэтых могілак. Ці як там чакаеце? Там же ж было пра гэтае накрывацца белую прасцінаю і паўсці паціху у накірунку могілак. Вось так. Контент, вот і вось гэтых, это я його прабіў, барці не. Тут не, тут не. Давярнеш, можа, не давярне. Піу, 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 піу. Херня, а не бой. Што там трэба зрабіць? Найбольш за ўсю каманду нанесці шкоду. Зразумела, будзем рабіць. Будзем намагацца зрабіць. Дарэчы, тут жа ж нейкі аркадны рэжым, мне прыходзіла паведамленне неяк на пошту, на e-mail. Трэба будзе, можа, пагуляць. Зараз кончыцца рэзерв. Гэта на срэбра. Паглядзім, што за аркадны рэжым тут з'явіўся. Так, ці ехаць у цэнтр, ці ехаць налева. Да халер, ці ў іх стэшак. Ой, стэшак да халера. 9-х, якія мяне проста знясуць. Едзем у цэнтр. Няма чаго тут казаць. А ці я праходжу скарбы дракона? Не. Я нават не глядзеў, што там і як там, таму што я 2 тыдні не гуляў. Былі свае прычыны, таму... Калі я пачаў гуляць? У мінулую суботу. Ось. Скидкі, зніжкі на тэхніку і голду. А там што неяк пацверджанне трэба даваць нейкае, што ты ўдзельнічаеш у гэтым. Трэба паглядзець зараз, што там за рэжымы. Ці трэба штосьці браць, ці не трэба. І хуткасць у МБТ такая, што... Марс, Марс, Марс. Эстэха, бляха. Эстэха. Стаіць як ПТ гуляе. Зараз паглядзім. Блядь. Сука, як ты трапіў? Няўжо так тырчыць ужо шмат? Ну так, нармалёва чака тырчала. Так, просто заходзіш, забіраеш кожны дзень падарункі ад кацейкі некага. Чакай. Ніякіх падарункаў тут няма. Стерывака стаіць на акцыі. Нічога няма. Бачиш? Усё неактыўнае. Цікава, у мне аркады пакуль што няма ніякай.
Зялёны ярлык, вось гэта. Падзеі. Ось яно што. То бок вось гэтыя зарабляюцца. Капейкі. Так, 44 яшчэ наперадзе. І 10 засталося, ўсё. Зразумеў. Дзякуй, што падказалі. Сабралі троху, бляха, ураджаю. Я, дарэчы, сёння думаў, можа запісаць ферму, а потым сеў нешта. Паглядзеў на гэты ярлык. Ферма 25. Не. Давай лепш у танкі. Да, чорта гэтая ферма. Не магу сказаць, што яна абрыдла. Не. У сэнсе таго, што зараз хочацца іншых эмоцый. Хочацца троху падгарэць, зламаць крэсла, зламаць клавіатуру. Вось нешта такое больш актыўнае. Забяры у кота штодзённыя коты. Блядь, што за коты? Ці вось гэтае? Ён за 2 копейкі. То бок ён не бесплатны. Шостага тут нешта яшчэ сакрэтны прадметнікі. А шо мне даў? Вось што атрымаў я. Чаму не паказала? Энгэ Ралев. Гэта Ралев, калі не ў працы, бачыце? На коціка не ціскаецца ён. Ой, ціскае, чуеш, вось? Ціскае. А ён не ціскаецца. Атрымаў 2... У сэнсе, я за 2 копейкі атрымаў 2 копейкі? Ахуенная акцыя. Сапраўды? Old school. То бок я, заплаціўшы 2 копейкі, атрымаў 2 копейкі? Ці гэта было проста падарункам 2 копейкі? Ты маеш на ўвазе, чакай. А, гэта было падарункам 2 копейкі. Прабачце, стары занадта. То я падумаў, што падарунак каштуе 2 копейкі. Так, вожык яшчэ. Я ўчора крыху пабегаў халдайверсі, малайчына. Нешта нічога больш не вабіць. Ды і месца няма на кампе пакуль. А ў сэнсе не вабіць. У Хелдайверсе цікавосткі скончыліся ўсе, ці што? Ты гэта маеш на ўвазе? Не цікава гуляць стала? Так, паехалі. Елачку выгуляем. Не, я пра іншую. А, і ты пра іншую гульню. Нішто сабе, чым ты такім ужо забіў сам свой комп? Відэа, скетчы, агучкі, вось гэта? Гэта ты мне так націкаеш на тое, што трэба будзе неяк табе падараваць, выслаць новы ХДД? Тыпу, здалёк заходжу, так. Хутка Новы год. Ці там дзень народзінаў. Не трэба мне нічога дарыць. Гэта калі ўжо права пытаецца, то да, тады ў гэтым выпадку то не трэба, што ты? А так, пачаў, кажу, здалёк. Ведаеш ты, як моя жонка часам бывае там, ой, штосьці мне ногі ныюць, трэба нешта тут змяніць, а потым такая, я ведаю, ад чаго ногі ныюць, з чаго, пытаюся. Вядома, што ад абутку, трэба боты новыя купляць. Відэо усялякія вісяць. Гэта добра, што яны ў цябе вісяць. Гэта добра, бо ўсе відэа вельмі прыгожыя, годныя. Так, забраў падарунак 2 копейкі. Чытаў, так, можаш одну каперту адкрыць. Ты маеш на ўвазе канверт, так? Канверт нейкі там. А каперта ты маеш на ўвазе вось гэты блок з змейнаю гэтую кожу. Скураю, прабачце. Хутчэй за ўсё. Бля, тут змянілі ландшафт, тут няма чаго ехаць. Я ўсё... Хіба што трэці раз на ЛТ сюды трапляю, ўсё забываюся, што тут жа зараз не пасвяціць.
з гэтай пазіцыі. Нічога не зрабіць. Трэба кудысьці ў іншае месца. Станавіцца, шукаць. Ну, з гэтых хлопцаў неяк. Ну так, тут вось блеск гэты стаіць. Ты у нас і танках няма, слухайце, каб адстрэльваць гэтых. Хава! А вы думали, ПТшка. А то ЛТ, хер вам усім, ПТ. Так, хлопцы, чакайце, зараз я трохі павывучаю мапу гэтую новую пасля змены. Штосьці мне падказвае, што наш фланг трэба неяк кінуць, а пры гэтым пры ўсім трэба ўсё ж такі заехаць туды вось да сушкі. Паспрабаваць, бо зараз базу буду браць у нас. Яны кінуліся ўсе на базу. Опа, ПТХ здыхае наша. Бачылі? Вось гэта цікава. Павяртайся. Яшчэ раздумваеш нешта. Вось гэта будзе штосьці з чымсьці. Тут мажліва неяк вылезці. Да ну нахер. Засал поршню дать. Галняк, так бы подох. Так, зато я зараз я могу читать, что там понакидывали уже олдскул разом с Сашей. Так, конверты, гэта знижка. Кожны конверт, гэта знижка 600 голды. То бок, типу, при набыцці сабе нейкай прэміум тэхнікі будзе знижка у гэтым памеру. Зразумела. У канцы можна ўзяць Тайпа 63 со скидкой 3600. Вось. Так, а новую гульню ад іх спрабаваць будзеш? Ведаеш, што мне насамрэч танкаў пакуль хапае. То не буду, пакуль не будзе рэлізу, то не буду. Так, у канцы, так, гэта я прачытаў, так у цябе паў каманды ўжо даўно. Паў каманды. Ты маеш на ўвазе, што па мапе была гэтая інфармацыя. Так, адкуль інфа я бачу, што БЗ-75 не з дабы з кіном будзе. Так, галняк полны. Чакай, дзе гэтая котка? Давай глядзець. Ужо 17 тут кошты ідуць. Чырвоны конверт. Ага. Тут без конверту. Тут яшчэ адзін чырвоны. Тут нейкі сакрэтны прадмет. Што за сакрэтны? Тут, глядзіце, яшчэ нейкія задачы даюцца. На атрыманне гэтых копеек. 8, што? Чакай, вось гэта вось серыя задачаў 3 з 5. Гэта што азначае? Типу за выкананне 5 задач нешта яшчэ ўпадзе. Я так разумею, хутчэй за ўсё. Так, гэта што? Type 63. Пакуль што 9700 каштуе. Ніяк не паглядзець на яго. Вось гэтая курва трэба. Я вось гэтая набуду, слухайце, хлопцы, 100%.
таму што мне бачыцца ўжо канчаецца. А вось гэтая вельмі вартая ўвагі. Гэтыя прэміумныя тут я не ведаю. 40Т лорера, калі што, можна было б набыць сабе. Але не, прэміум лепшы. Крыўдна, дарэчы, вось у гэты Новы год гаўно былі коробкі. Гэтыя скрыні поўнае лайно. Таму не атрымалася ні голды зарабіць сабе, ні прым-дні ўзяць, все такое. А пра гэта проста зніжкі. Я пракарсыт сакрэтны айтем. На дадзены момант ты ўсё выканаў. Зразумеў. Бляха, гэтыя ВГшнікі, як панапрыдумваюць усяляка халера, потым сядзі разбірайся яшчэ паўтыдні. Ой, прабачце, вожыка прапусціў вельмі шмат паведамленняў. Так, калі пачынаецца праект па агучкі, памер папкі павялічваецца ў разы. Разумею. А не Каматон казаў, калі ведаеш, не ведаю. Я з вашых колаў ведаю па сутнасці толькі цябе. Вось, больш нікога. Пры гэтым я ж кажу, гэта толькі дзякуючы таму, што у цябе канал на ютубе ёсць. Я так увогуле б і не ведаў нічога. А потым ужо, калі я пачаў стрыміць у красавіку гэтага году, ужо Янка з'явіўся на канале. Вось, то ён там пачаў кідаць мне нейкія спасылкі на кінакіпу, на вось гэтыя рэчы, і ўжо там больш-менш. Ой, бля, десяткі. Ой-ой-ой-ой. Ой, як я не люблю гуляць на гэтым танку з десяткамі, каб вы толькі ведалі. Боже, гэта ж такое лайно ў параўнанні з імі. Так, ягоны праект на Гаррі Поттеру важыў 250 гігоў. Ну, бляха, вельмі ў гэтае веру. Таму што, калі так, у мяне самае большое відэа, дарэчы, гэта быў навагодні выпуск бляха-муха. Трэба будзе па блайнды павесіць туды. Гэта было навагодняя ферма. Крацей, вось там у мяне толькі відэа было колькі 42 гіга. І гэта для роліку працягласцю 30 хвілін. 42 гіга сыходнага матэрыяла. І я яшчэ скіпаў больш за палову. Ну, натуральна, больш скіпаў за палову, таму што... А, гэта мель. Куды я еду? Навошта я еду да гэтага мель? Ён жа ж мяне проста з'есць. Да ўсе мяне тут з'едуць. На тебе. Трэба было адразу голду зараджаць. Ой, маю, інакш ніякага сэнсу няма, бо нікога не праб'ю, нічога не зраблю. О. Мойсхіны, бляха, якія я не прабіваю ніяк. О, Т-34, яшчэ можа быць што-небудзь тут з ім. Ну, калі ён так будзе гуляць, то безумоўна будзе. А ну-ка, распавядзіце мне, вы сапраўды таксама робіце, калі адкатваеце назад, проста вежу адварочваеце, а? Спецыяльна, каб вам напхалі туды троху. Проляцела. Так. Мяркую, что 34 уже отъехал. Ну-ка, проверяем на лямпочку. Ёсть, стоит. Пацук.
Так, М60 павінен дабіраць меля. У яго і прабіццё ёсць, і стабілізацыя ёсць. Цікае. Пытанне толькі ці далёка. Так, М60 па ім адпрацоўваюць. Воу, добра, дабраў. Давай аддаму барабан сюды. Так. А гэта... ну так, я ж вылез. У мяне агляду няма, у іх ёсць. Схаваўся. Паспеў усё ж такі. Так, усё, прыйшоў час. Прыйшоў час зараджаць галдун. Трэба блайндамі зараз гэтыя хмызы ўсе прабіць. І зараджацца. Паціху. Эх, на жаль, ніхто раней не засвяціў Т-34. Так, бо мы яму троху прасунулі. Так, усё, мы гатовы. Так, а ў іх хто не свяціўся? Скарпіён. Скарпіён не свяціўся яшчэ. Ха-ха-ха! Па скарпіёну трапіў, дарэчы, вось па фашу. Было б няблага трапіць. Мінус. Добра. Так, усё? Усе ПТшкі. Значыцца, трэба ехаць у горад. Зачакаць, пакуль засвеціць хто. ЛТ. Бо ЛТ павінна была ўжо з'ехаць, не? Та, блін, ну куды ж ты ляціш, ну... Курва! Нібы спецыяльна ў самую браніраваную зону. Так, дзе Епісь? Епісь у хмызах хаваецца. Выйшаў, бляха, ў рандом пафарміць. Адною галдою страляе, курва. Хто гэта прыдумаў? Я зразумеў, але я праз сакрэтны танк казаў. Гэта не да мяне. Гэта олдскул уже зачапіўся языкамі з Сашаю. Ну што, паехалі аддавацца? Хаця б пасвецім троху. Не трапіш. Не праб'еш. О! Засвяціўся. Слухайце, а што ў ягонай галаве было, калі ён там станавіўся? Гэта яшчэ добра, што яго не прабіваюць. Ён столькі жыве. Так, мне здаецца, трэба мець вельмі шмат месца, калі працуеш з відэа. Вельмі шмат, так. У мяне, я неяк казаў уже табе, неяк абмярколю, мне зараз у маім кампутары 3 жорсткіх дыска. 1 HDD, 2 SSD. SSD 1 на 2,5 дюймы, ці іншы цалі, так правильно казаць. Вось, 2,5 цалі, а другі M2 фармату. І у мяне яны усе забітыя.
Усе забітыя. То бок у мяне натуральна там ёсць на HDD, але ён вельмі марудны, 380 гігаў вольных. І на SSD 2,5 цалі каля 300, типа 200, 220, щось такое. А агулам у мяне колькі ёмістасць? 2, 4, крацей 5. Не 5. 4 з хвостиком там атрымліваецца гігабайт. Ой, мы, до речі, дзесьці не знялі GTX для якогосці з танкаў. Та і халеры абыдзецца. У цябе на лесце засталася Peugeot 65, ну, кажуць, добры гэты, як яго, прэміум танк. У параўнанні з МБТ, то лепш не параўноўваць, гэта 100% лепшы танк. Так, сёння з закрыты доступ выкладу скетчык даволі смешны, на твой погляд. Чаго я не працую? Таму што сёння увогуле вольны дзень ад працы, я толькі займаўся пытаннямі па іпатэке. І вось я скончыў зранку рабіць гэта, але потым ужо пасля абеду зноўку трэба займацца. Такі атрымаўся дзень проста. Без мітоў, без нічога. Заўтра ўжо ўсё будзе па-іншаму. Але ўсё роўна, паглядзі, гэта за апошнія колькі? 3 тыдні, правда ж? Я ўжо 3 тыдні 100% па зранку не стрымлю. Вось не атрымлівалась ніяк. Едзе. Давай, едь. Ха-ха, догарэў. Няблага атрымалася, няблага. У нас ніхто не паехаў. Што? У нас на гэтай мапе толькі адзін танк паехаў сюды? З глузду з'ехаць. Вы што, людзі падурэлі? Ці вы усе з вілейкі проста зараз зайшлі адразу? Што здарылася з рандомам? Прога 65, гэта 10 ўзровень? Дык пракачай, што тут такога? То бок атрымаецца там аж 46, правда, тогда у такім выпадку прэміум? Тысяча, ну яшчэ з барабану не забяру. Так, яго бізонт. Ай, бізонт гэта кепска. Ён мяне глядзіць ужо. Лёша, блядь, давай. Я не ведаю як, але давай. Заходзь на яго. Ён на мяне глядзіць, курва ты. Блядь, ты паглядзі на яго. Ён сюды едзе. Каб што? Лёва, ты што тут будзеш рабіць? Ой, блядь, каб цябе распярэзала з тваімі трапляннямі МБТ. Глядзі, прыехаў. Дзякуй Богу, гэта ПТшка. Што ён робіць? Бум. Лора атрымала па сківіцах. Стой, ну, давярні. Глядзі на яго, прафесіянал які.
Хаваецца ад усіх адразу. XMF расплюшчылі. Уварваліся, шороху навялі, паехалі далей. Цэнтр трэба неяк будзе выціскаць. Ага, зараз знайшоў, бляха, дапаможніка сабе. Лёша, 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 ты занадта прамы. На мінімапу не глядзіш, за ворагамі таксама не сачыш. Ой, адчуваю, я зараз атрымаю па самае з гэтых хмызоў, якія ў іх на базе тут. Воу. А чевзик-то не простый. Пять, 4. Так, ой, не, 700 гэта зашмат. 700 я не праглынуў. Так, далей. Елочка, у меня 530. Слухайте, пакуль так шанцуе, вам не перадать нават. Ну, вядома. На карту, як кажуць. Ну что, будем морозиться? Не, поехали. Навошта? Давай, кто там у нас? Слухайте, дайте... Ваяр! Другі застрим. Я малайшина. Все атрымалася. Так. Не ведаю, што ўсе кажуць, але я медленно танки качаю. А ведаеш, што ў мяне, я памятаю, што я доўга вельмі есотага качаў. Ось гэта факт. Разам з AMX 13105. Ось. У мяне сапраўды, ось, калі я пачынаў гуляць у 13-м годзе, у мяне сышло, напэўна, гадоў 6, пакуль я першую дзесятку выкачаў сабе. Бо я неяк распыльваўся туды-сюды, а потым, вось калі ў Польшчу пераехаў, ось ужо 3 гады. Так, ясота прыемная, слухай, як мне зайшоў другі цігр, табе не перадаць. Пры гэтым пры ўсім яшчэ і на дэфолтнай гармаце. Я на дэфолтнай гармаце зрабіў майстроў, напэўна, з штук 7, пакуль дакачаў да топавай гэтай гарматы. Качаю зараз вось гэты... Я чуў, што там галіна просто поўная гаўно СТБ-1. Гэта пакуты натуральныя. Прыбралі топавую гармату з тыгра. З другога маеш на ўвазе? З другога тыгра прыбралі топавую гармату? То бок у яго там альфа колькі была? 250, мне падаецца, на дэфолтнай гэтай гармаце. Ось яе пакінулі. Не, ну, дарэчы, тут, па-першае, давай казаць, што гэта ўсё ж такі была колькі там 2000, нехай сабе 17 год, калі я гуляў на гэтым тыгры, і там прабіццё было іншае, і браня была іншая. То бок зараз я ўпэўнена, што другі тыгр гэта, ну, проста лайнішча.
Не то, як лайно, а рэальнае лайнішча, таму што браня не будзе трымаць столькі. Калі у Е75 браня не трымае, вось я табе ўзгадваў зараз, што ДЗТ мне на выходных 560, 500, ну, карацей, больш за 500 альфы даў. Пры гэтым пры ўсім, ну, прабачце, калі дзеці ёсць, я будь проста і ў хвосту в грыву. Вось, калі вы не ведаеце, там у Е75 главное, каля маскі ёсць яшчэ нейкая прастора, але настолькі маленечкая прастора, куды можна трапляць кмулямі і прабіваць, але толькі не ў гэтым рандоме, які сёння існуе. Калі супраць вас выходзіць прэміум тэхніка тыпу з ДЗТ, яна, бляха, 8 з 10 трапляе ў гэтай вось прасторы невялічкая. Проста знішчае. 8, дарэчы. ДЗТ гэта 8 ўзровень. Супер 9 ўзроўня суперцяжа. Крыўдна, капец, наколькі гульня сапсавалася ў плане браніравання. То бок, ну, зусім не тое, што было нават тады, калі ўжо людзі скардзіліся на тое, што браніраванне было скасавана як такое. Ага, я табе зараз пакідаю. Яшчэ раз шмыхні папробую толькі. ДЗТ 150 прям з коробок зімовых. Так, прэміум. Гэта той самы прэміум, які з коробок выпадае. Ён мне выпаў, але я яшчэ на ім не гуляў ніводнага бою. Так, бурасик малайчына, слухайце. Панапружваў троху. Ану. Марс, выходь. Марс выйшаў, але не там. Штосьці я не разумею. Так. Чарвротер, выходь. На шапатака полез. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ён жа ж, ну так. Ж не такі дурны, як чарэцір. Бурасик занадта моцна. А можна яго яшчэ раз засвяціць? Правда, ён... Так, шапатака засвяцілі, добра. Але больш не засвецяць. Штосьці наш бізон-то чамусьці едзе, нібы ён без брані. Тым часам лік 6-8. Чарэцір не з'яўляецца больш. Гэта кепска. У нас база вольная. Нам трэба, каб вось гэтыя два паехалі чамусьці уперад, і пры гэтым пры ўсім на базе-то у нас нікога няма. Бляха, я спадзяюся, што ніякая СТРВ тут не стаіць. Так, бля. Бізон кідае пазіцыю. Наадварот. На ПТ выходзіць разам з бурасікам, ну, ідэя гаўно. Не, я б паехаў. Я паехаў на базу, шчыра кажучы. Паехалі, хлопец. Я б паехаў на базу, чарэцір, каб не заехаў у спіну нашым ПТшкам. Паспрабаваць абараніць, бо чарэцір дасюль яшчэ стаіць на месцы. Гэта добра. Так, выдатна. Гэта кепска. Гэта
кепска. Так, ну чараецер мяне не павінен чакаць, ён жа ж тут нічога не бачыць. Зараз перакулімся праз бар'ер. Опс, засвет. Засвет, недзе тут, хлопец стаіць. Хто гэта? Ага. Гэта рэнтген, калі што. Гэта рэнтген. Так, ну Барасик не паслухаўся мяне і не паехаў. І зараз я ваш апатак з'есць. Блять, ну няўжо яго так цяжка было засвяціць, а? Всё хп прыебаў. Ну. Блять. Ай. Заебись. Вось тут СТРВ стояла, вось хто тут мяне свяціў. СТРВ. Ай, так. Дзе Ян, чаму ён ігнорыць? Божик, шчыра кажучы, не ведаю. Ён апошні раз, калі з'явіўся, у мяне на стрымы, я ў яго запытаўся, можа я неяк пакрыўдзіў яго чымсьці, дзесьці, яксьці. Хз, ён казаў, што не, тыпу, ўсё норм. Мне чамусьці здаецца, што яго неяк накрыла, таму што я нейкую тэму падымаў на стрымы, такую сумную дастаткова. У сэнсе таго, што ён патроху расчароўваецца у выехаўшых беларусах там і гэтак далей. Я яму тлумачыў, што тыпу гэта проста з-за таго, што зіма, гэта проста з-за таго, што ўсе стаміліся, як гэта называецца, авітаміноз. Разумееш? Тыпу, што трэба проста пачакаць, пакуль пройдзе час, пакуль вось гэтыя... Дарэчы, вось найбольшая колькасць, часам кажуць, што найбольшая колькасць самагубстваў менавіта ў Новы год адбываецца. Менавіта з-за таго, што вось людзі вельмі сумуюць па факце. Нягледзячы на тое, што свята агульнае, усе яго любяць і па ўсім свеце святкуюць, але тым не менш... Гэта адна з цяжэйшых часоў у годзе. Будзем у тэніс гуляць. О, добра. Вось і добра. Таму, бачыш, яшчэ тут нешта наклалася, што ягонае атачэнне, мабыць, таксама сумуе зараз. Ён яшчэ, мабыць, быў нездаволены тым, што мяне ж напрыканцы году скончыўся, памятаеш, гэты, як яго, марафон. Цяжкі такі быў, што штодзень выходзіла відэа, і стрым быў таксама штодзень. Я ж там надарваў жылы сабе, так бы мовіць. Ну, сапраўды цяжка было, і з-за гэтага яшчэ накінулася даверху. Вось, мабыць, з-за гэтага ён проста не... Як табе сказаць? Бачачы мой стрым, мабыць, у яго такая эмацыйная рэакцыя ёсць дэфолтная, што, бля, дзесяткі. Десятки, поехали. Будем стоять за спин, понакидываем. Вось, негатыўная рэакцыя ў сэнсе таго, што тыпу сумна. Нічога. Можа калісьці ён засумуе, ды прыйдзе, вернецца на стрымы, а пакуль што не. Пакуль што неяк так. Давай пастаім тут, можа кінем разок. Ну, шляхетна паляцел Альфа 405. Так, old school. Просто трэба зразумець, што ў 20-м годзе большасць людзей выходзіла не за БЧБ, а за лепшае жыццё. Не, тут мова-то не ідзе пра БЧБ. Не. Ну, то бок, з-за чаго, напрыклад, канал Дарога, ведаеш, такі там, як яго...
Віталь Руселік вядзе гэты канал. Вось, ён таксама там казаў пра тое, што цяжка. Вось чаму я не перастаю паўтараць у кожным відэа сваім падтрымліваеце вольных беларусаў, падтрымліваеце Украіну. Менавіта з-за таго, што вот адразу пасля 20-го году нам, беларусам, якія з'ехалі, якія планавалі з'ехаць і гэтак далей, трэба было арганізоўвацца такім чынам, каб рэжым не бачыў гэтай дапамогі, таму што за дапамогу саджаюць, і шмат хто з беларусаў маюць крымінальную стаццю менавіта за падтрымку. А самім, разумееш, як вось габрэі выжывалі тысячагоддзі самі па сабе. Вось так зараз беларусам трэба арганізоўвацца, каб падтрымліваць адзін аднаго. Няхай там па 10 злотых, гэта калі што $2,5 ў месяц, але проста рабіць дапамогу тым, на каго яны лічаць. Байсол, Мальдзіс, блогеры якісь, ці падабаюцца, ці не падабаюцца, але проста вось вы падзяляеце іхныя погляды. Але каб было штомесяц, каб гэтыя людзі, якія робяць грамадскую справу, яны мелі падтрымку. А інакш проста такія людзі, як Віталь Руселік, яны не маюць магчымасці працаваць так, як яны хочуць. То бок яны, можа, і займаліся пастаянна гэтай грамадскай дзейнасцю, але проста няма сродкаў, разумееш, без падтрымкі. І ўсё. І адсюль вынікае, што нейкі такі песімізм узнікае. Вось пра гэтая гаворка. Оу. А ну яшчэ раз так. Няблага. Я задаволены, няблага атрымалася. Ён шотны ж. Для канцэпту шотны, дарэчы. А што рабіць канцэпт наш? Ух, наши цяжкія танкі, вы бачыце, што зрабілі ў горадзе? Просто зверы. Тады чаму не расчараваўся і выехаўшы ў Беларусь, таму што сумна чуць пастаянна пра тое, што цяжка. Сумна чуць пра тое, што цяжка. Разумееш, я казаў на той момант, што мне цяжка, таму што марафон гэты ішоў. Той жа ж Руселік казаў, што цяжка, таму што няма сродкаў на існаванне, што трэба займацца тым, каб выехаць. Руселік казаў пра тое, што ён паедзе працаваць цесляром ці кімсьці там у Скандынавію, каб зарабіць грошы сабе у відэа. Ну, то бок вось такія былі. А я проста казаў пра тое, што цяжка, што па выніках марафонах двух атрымалася, што немагчыма зарабіць нават на хоць якое-небудзь існаванне, вядучы стрымы на беларускай мове. Ну, гэта былі проста вынікі. Проста вынікі, але ну такія песімістычныя з-за таго, што разумееш, што рабіць па 7 стрымоў і 7 відэа, калі зараз вось я заняты фултайм лічы, і я магу рабіць толькі адное відэа на тыдзень і у выходныя толькі стрыміць, то бок ты разумееш, колькі гэта часу прарвала, так? Ну вось, гэта проста эмацыйная рэакцыя, гэта проста ягоная стомленасць. Хутчэй, я не бяруся казаць, гэта проста мае думкі, можа там нейкія іншыя прычыны, нагоды ці штосьці падобнае, але я мяркую, што менавіта з-за гэтага. Так, па сукупнасці, з-за ўсяго гэтага вось так атрымліваецца, што чалавек пакуль перастаў заходзіць на мае стрымы. Не люблю іх, ныццё забыццё. Дарэчы, добрая рубрика ў цябе на канале была. Ныццё забыццё, мне вельмі падабалася. Чаму была? Таму што я ўжо не памятаю, калі апошняе відэа выходзіла, можа, з паўгады таму. О, 252 паехаў свяціць малайчына. Дарэчы, а мне трэба было і на галду перайсці. А можа, давай перайдзем. Можа, яны не з'явяцца пакуль што з мястэчка. Будуць неяк там вэшкацца. Вален... Блядь, ты мяне пужаеш. Стаў ззаду. Дзякуй Богу, Friendly Fire адключаны даўно. Я б не хацеў атрымаць у патыліцу такі набой.
Глядзіце, як у нас арта, дарэчы, 4 фрагі ўжо і мае. 2-5-2, а ты можаш не ехаць туды, куды ты едзеш? Можаш павярнуцца туды вось? Было б няблага. Блядь, там Рэмба яшчэ карае ўсіх. Так, добра, мы перакінулі барабан, дарэчы. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, яны з'ехалі з гораду. Бачце, яны ўсе на гэтую на хішку паехалі. У горадзе, магчыма, застаўся толькі адзін танк. Ну, вось такая вось, як кажуць, пятрушка. Ну, мы зараз галду, дарэчы, перакінулі, зараз будзем тут панаваць. Адзіна толькі, калі фаша сустрэнем, то адграбем поўныя кішэні. Просто не хапае ресурсаў на ўсе свае хацелкі. Тут ведаеш, я калі што прашу выбачэння, і можа быць просто погляды мае не супадаюць з нейкімі людзьмі і пока пададуцца як гэта крыўднымі, але я, напрыклад, маю бюджэт на бягучы момант. За 3 гады я склаў сабе бюджэт, які вытрачаю на падтрымку. Усё пачалося вельмі проста. Усё пачалося з таго, што я даведаўся, што вось мясцовым беластоцкім беларусам, суполцы, патрабуецца дапамога, бо яны там не маглі за электрычнасць заплаціць, за гэтае, за тое-сёе. Вось, я ім стаў закідваць па гэтых 100 златувак штомесяц. Вось, і так склалася, што калі ў цябе ёсць бюджэт, калі ты плануеш твои свае выдаткі, дзякуй Богу, што не трапіў меню, божа, колькі ў яго, када хто ведае, бо я не ведаю, не ідзі нахер, там леапард першы прыкрывае яго. Там леапард першы яго прыкрывае. Вось, і на сённяшні дзень гэты бюджэт у мяне значна большы, але я падтрымліваю не толькі беластоцкіх беларусаў, я падтрымліваю яшчэ 6 блогераў, я падтрымліваю яшчэ, не скажу, якія арганізацыі, бо яны пад забаронаю, але падтрымліваю. І я табе так кажу, што да апошняга моманту моя жонка не ведала нават, што падтрымка ёсць. А яна не заўважала гэтых выдаткаў, таму што так спланавана ўсё было. Я тут не хвалюся, не як гэта. Не хвастаюсь гэтым, але гэта магчыма. Я лічу, я ўпэўнены, што гэта магчыма падтрымліваць. Я лічу, што бюджэт у 100 злотых у месяц можа дазволіць сабе шмат хто на падтрымку. І нават не 100 злотых, просто 10 злотых, а бяры там блогера. Просто уяві сабе, у нас беларус... Бля, там Фош, я ж казаў, што Фош мяне таб'е. Вось гэта, бляха, прадказанне. Вось гэта шостое пачуццё ў срацы, а? Та ідзі ты ведаеш куды, я ўжо адсюль нікуды не з'еду, бля, таму што я 8 узровень супер дзесятак. Вось. Але 10... Уяві просто, 500 000 з'ехала. Усе чымсьці займаюцца. Няхай сабе з гэтых 500 000 200 000 будзе дзяцей. 300 000 у нас застаецца. З кожнага возьмі па адной златоўцы. Ты уяўляеш, колькі гэта грашэй на месяц, каб падтрымліваць проста медыйку беларускую. 300 000 злотых гэта можна утрымліваць цэлы тэлеканал. Лёгка. Гэта можна, вось колькі бюджэт аднаго фільма, каб пераклаў ты. Вось каб ты пераклаў, вожык. Колькі бюджэт? Наколькі я памятаю, вы збіраеце звычайна ад 4 до 5 000 долараў, то бок 20 000 злотых. На месяц, маючы 300 000, гэта больш за 15 фільмаў выхадзіла у месяц. Перакладаў,
і агучкі. Уяўляеш вось гэты аб'ём таго, што можна зрабіць, калі б кожны чалавек, які працуе з беларусаў, выехаўшы толькі ў заходнія краіны па адной злотоўцы, гэта, каб усім было зразумела, 25 центаў, аддаваў бы на медыйку. Гэта ні аб чым, адна златоўка, ні аб чым. Ты, прабач, я хожу кожны дзень у краму, нашмат меней, чым 1000 баксаў. Во! Ты, блядь, уяві, колькі за 300 000 злотых можна зрабіць такімі людзьмі, як ты. Ну, это ж пиздец. Мы б за год пераклалі ўвесь сусветны кінематограф, аніме і ўсё такое. Ну, так, ось. Дзякуй Богу, Вожык, што ты са мною. Дзякуй, што ты ёсць. Вось. І таму, ну, я не перастану, я буду упарта патрабаваць ад усіх, каб капейку аддавалі. Трэба гэта рабіць, бо прабачце, супраць нас ідзе паляванне на нас, такіх як мы, а мы ўсяго, што хацім, гэта мець контент і рабіць контент на роднай мове. Усё. Ну і, прабачце, далучаемся да гэтага, што і справядлівасці хацім, і волі, хлеба, солі, ўсё як належыць. Каб бы жыць з чалавекам, а не з котам, правда? А паколькі ў нас няма дзяржавы за плечыма, якая за нас укленчыць, якая за нас зробіць, трэба самім. Нічога кепскага і нічога дрэннага і нічога складанага ў гэтым няма. Трэба проста самім. Я калісьці малым быў, я думаў, што дарослыя гэта людзі, якія маюць шмат чаго, каб жыць чалавекам, а не скотам. Вось. Правда. Я думаю, што сапраўды дарослыя людзі, яны нешта там разумеюць, нешта ў іх ёсць таго, што ў мяне няма. Але калі я падрос, вось, там, прабачце, там 15-16, я працую з 17 год. Вядома, што не афіцыйна, але потым 18 ужо афіцыйна пашоў працаваць і навучаўся, і чырвоны дыплом свой атрымаў, і навуковыя працы рабіў, потым яшчэ і навуковую ступень. І ажаніўся, і ўсё астатняе, першая кватэра, потым дом і ўсё такое, і яно неяк атрымалася, і гэта ўсё на фоне таго, што я просто у дарослых расчараваўся, таму што дзеці, якія раслі са мною побач, яны былі дурнымі, яны як выраслі, яны дурнымі і засталіся. То бок, разумееш? Вось, трэба некаторых людзей штурхаць, не трэба браць за каўнер курвай трэсці, каб выляталі соплі з іхняй галавы. Ой, ВРВ, вітаначкі, рады, што знайшоў час і зайшоў. Як я казаў, выпадковы стрым, яшчэ паўгадзінкі і будзем разыходзіцца. Так, дарэчы, скончыліся нашыя рэзервы, давайте паглядзім, аркада, што за аркада была? Гісторыя? Не. Топаграфія? Не. Трэніравальны? Не. Спецыяльныя баі гэта турнір? Украпрэны? Націск? Не, я ў націск не хачу гуляць, а дзе аркада? Old School. Саня, распавядзіце, калі ласачка, а аркада, яна зараз пачалася, ці гэта я проста наперад пабег, ці яна не зараз пачалася, а хутка пачнецца? Аркада скончылася? А мне толькі сёння імэйл прыйшоў, што нешта там пачалося. Так, прабачце, хлопцы, зараз павісіць, я пагляджу яшчэ раз на гэты імэйл. Так, не, гэта учора, перад гэтым прыйшло ноччу. Так. Націску, лінія фронта. 4-й эпізод лініі фронту. Аво. Застрибуйте у аркаду та проведіть вихідні. Вихідні. Ось яно що. На виходних почнеться. У суботу почнеться. Ну, ці у п'ятницю. Хоча за все у п'ятницю, незвичайно. Ефект несподіванки і рейкатрон буде. Ось такі аркади дві. Усё, вертаемся ў гульню, карацей, фармім далей. Толькі зараз уже
Так гэта пошта. Гэта інпост. Гэта займаецца. Не, почта польска ў мяне. Зараз здараблю справу, павярнуся, павяртайся. Ніколі не губляйся. Так, я калі быў малым, думаю, што калі зарплата 100 баксаў, то ўсё яе можна адкладваць, але ты яшчэ ніколі не памыляўся. Слухай, ведаеш, што я памятаю, як мае бацькі на дваіх у 90-х зараблялі $80. Уяўляеш сабе такое? О, часы былі. Не магу сказаць, што ў 90-х было кепска. Не, мне як дзіцёнку. Але калі ўзгадваеш, як гэта было цяжка з фінансавай кропкі зору, то так думаеш, ой, бля. Уяўляю, лёгка памятаю гэтыя часы добра. Я памятаю, моя маці у той час пачала катацца ў Польшчу. Упершыню мы жылі ў Берасці ў той момант. Пачала катацца ў Польшчу, купляла гэтыя жавальныя гумкі. Чакае, што там было? Тыпу лавыз, нешта такое там прывозіла. Дональд Дак, памятаю. Маці здолела ўзяць крэдыт у 100 баксаў, купіць сабе футра і 2 шапкі цёплыя на 100 баксаў. Так. Турба не было. Турба яны былі пляскатыя, прастакутнікі такія. А там былі такія, як лавыз. Я памятаю, што быў Дональд, бо ў мяне нават кніжка з коміксамі была. Слухайце, я па коміксах тады вывучыў польскую мову. Я пачаў чытаць, я толькі запытаўся у бацькоў, што якая літара адзначае, а яны былі на польскай мове. І чытаў. Мне было каля 5. Я ў садочак хадзіў. Але я ўжо чытаў. Не, ты здаравенная дылда. Вылез, бляха, лычом сваім. Не прабіць яго. Так, шквал там пануе. Што гэта ён тут робіць, а? Паскуднік гэткі. Так, ён уніз абрынуўся. О, глядзіце, у нас парашыць, а? Ведалі, што Рейнметал Борсік гэта штурм ПТСАУ? Я таксама не ведаў. Чалавек хіба што таксама не ведае гэта. Ну, паехалі ўніз. Кантендер яму на дапамогу паехаў, чаму бы нам не паехаць? Дарэчы, перанабіцца на галду. Стой. Ось так, правільна абраў сабе мэту, каб пацэліць. Зараз толькі ў краме на прадукты пакідаеш зараз. Не, я так не закупляюся. Я ў бедронку хожу. $50 звычайны бюджэт. Але толькі маю на ўвазе, што ў мяне гэта на 5 чалавек. Усё ж такі. Бо я не сам. У мяне сям'я з 5 чалавек складаецца. Воу. Гаўняк. Як ты пасмеў гэта зрабіць? Усё, усіх размінаваў і здох. Целетоп? О боже, што гэта такое? Цепітоп? Я памятаю, мы малымі былі. Мы збіралі гэтыя, бляха, бумер. Памятаеце такую яшчэ рэкламу па тэлебачанні круцілася? Бум-бум-бум-бум-бум-бумер. Там яшчэ такія гэтыя адзначкі былі пластикавыя на ім, там усялякі. О, мы шалелі. ВРВ, як мае справы? Суперскі, добра ўсё. Ідзем паціху да набыцця з уласнай кватэры ў межах Рэспублікі Польша. Праз месяц, спадзяюся, будзем святкаваць. Не, яшчэ рана віншаваць, ВРВ, яшчэ рана.
Можна толькі павіншаваць з тым, што мы знайшлі кватэру, якая задавальняе нас па коштах, але пакуль што крэдыт не ухвалены, то трэба чакаць. Як толькі ухваляць, дык будзе проста ўсё ачмурэнна. Улезем у даўгі перад банкамі польскімі яшчэ. Мала мне даўгоў было перад радзімаю. Зараз яшчэ ў дзяржаве іншае будзем рабіць тое самае. Набіраць сабе даўгоў. Глядзі ты, як яны тут, а? Няблага яны разабраліся, слухайце. Паехалі пасвецім троху. О, няблага, глядзіце, мы мільён нават зарабілі за 2 гадзінкі з вамі. Пакуль тут сядзім, лясата сябе точым, загострым языкі. Мільён так на кішэньку хлоп і упаў. Так, трэба ўніз. Будзем тут глядзець, хлопцы, вось тут. Чуеце? Зводзьцеся вось у гэтую мясціну. Я вас малю. У пятніцу стрым плануем. Пакуль што так, пакуль што ёсць настрой, пакуль што адзінае толькі я ў сваёй галаве пакуль не ўкладаю, як вялікую колькасць гульняў умясціць у гэтыя 3 дні, таму што, напэўна, я ўжо стрыміць не буду да пятніцы, бо ў нас ёсць, глядзі, SnowRunner, з старых гульнях у нас ёсць танкі, еўратракі, потым у нас ёсць яшчэ The Long Dark, трэба гэты ябучы болтарэз знайсці, пойдзем у Чорную скалу, у турму. Там будзем шукаць болтарэз у шахтах. Што яшчэ са старога засталося? Напэўна, ўсё. І вот з'явілася новая, дарэчы, Spider-Man. Пакуль што ніякай актыўнасці няма на ім, таму я яшчэ буду думаць, што і як рабіць з гэтай гульнёю. Эх. Все, пагуляў, дзякуй. Вось. І Mass Effect, безумоўна, вось Mass Effect must have, мне падаецца. Ён не так добра зачапіў, што можна і ўвогуле 2 стрымы рабіць на выходных, каб прайсці. І вось, дарэчы, RTS-ку гэтую Fantasy Wars стрыміць не буду. Лепш я калісь саспею, то зраблю відэа. Па кожнаму узроўні буду ісці, таму што не атрымала падтрымкі і па праглядах, і па ўсім. І нешта мне было сумнавата неяк гуляць гэтае на стрымы чамусьці, я не ведаю. Вось калі сам сабе гуляеш, яно неяк цікавей. Можа з-за таго, што не трэба нічога каментаваць? Можа з-за гэтага хто? Вось, таму да халеры гульняў, якія трэба пастрыміць, і ўсё гэта трэба ўмясціць неяк у 3 дні. Так што хутчэй за ўсё так, хутчэй за ўсё пагуляем, таму што нам трэба з табою з Аляскі пераехаць на Таймыр. Вось толькі з-за гэтага можна пастрыміць. Гэта ўсё роўна адбудзецца даволі хутка. У мяне таксама галяк, даже за ўсё рабіў відосы на табе. А, ты маеш на ўвазе вось Hearts of Iron твоё, гэтае так? Праябаўся. Чакай, такія рэчы, можа, і не залятаюць. Трэба, мне кажется, час, падаецца, час на такія рэчы. А ну выходь, давай, покажися. Неяк ён стаў там цікава, што яго не бачна. Мне падаецца, зараз вось гэты чалавек.
Усё сапсуе, трэба за ім сачыць. Па мінімапе. О, глядзіце, нашыя цяжкія танкі ж праехалі выдатна. А, я думаю, куды Бурасік падзеўся. Ён хутчэй за ўсё паехаў свяціць для іх на базу. Так. А МХу было б уже няблага да мяне падціскаць. Чуеш? Едь сюды. Ага. А вось і Бурасік з'явіўся. Так. Ну не. А МХ не трапіў. Так, елка падохла варожа, супер. Тое, што трэба. Так, але б магло быць і лепей. Гэта факт, ВРВ, заўсёды так. Шчыра кажу, што ў мяне шмат такіх ролікаў таксама было. Узгадай, калі ласачка з Цушымаю. Гэта ж, просто нейкая брыдота. Гульня просто мега топ-ту. 10 з 10, 100 са 100. Як ні круці, пад якім кутом ты не хочаш гэта рабіць. І 7-15 праглядаў, як калі. Што зробіш? Тут просто трэба трапляць неяк у аўдыторыю. Трэба неяк гэта разумець. О, суперскі мінус Бурасік. Тое, што трэба. Ось, так, карацей, медыйка, яна ў гэтым і цікавая. Трэба валодаць шмат якой інфармацыі тычна сацыяльна нейкай статыстыкі. Трэба разумець гэтыя, як ты там кажаш, багацёх працэсаў і ўсё такое. Ой, нешта я хвалююся страляць па яму. Можна. О. І ўсё равно ён засвяціў мяне. Курва. Ой, бляха, вочы на патыліцы ці што? Ага, я табе зараз дам. Пулькай ён. Ты ж не здагадаешься кантраляваць, правда? Ты ж не падумаеш, што я магу паціснуць сюды. Так і ёсць. Ха! Усё? Няўдалы маневр. А я табе бачу. Як там Маша казала Медведзю? А я цябе знайшла, О! Бляха, не магу страляць, Е-75 мяне кантроліць. А ты навошта падстаўляешься? Толькі не кажы, што ён зараз па мне просто лясне. Ну, блядь, з такім паплечнікам ён па мне лясне. 100%. Стой на месцы. Не, я табе не патрэбны. Я маленечкі. Кволенькі. ХП нема. Слушайте, хоть ты бяры ляці да іх з гэтага ззаду. Так, я тут не упаду.
Давай, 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 бляха, босс. Я не скинул барабан. Ну и не скинул, так не скинул. Хер по им. Слухайте, я АБЗ-ху зараз могу зрабіць, калі яму гусеніцу саб'ю. Ай, ну што ты будзеш рабіць? Ужо не зраблю АБЗ-ху. Ну і гэтаму гусеніцу я ўжо не саб'ю. Бо ён наўпрост падохне. Не. Ой, Скаймарк, вітаначкі. Купляць Twitch падпіскі на стрымера гэта бяспечна рабіць з РБ? Вітаначкі. Так, калі ў цябе ёсць магчымасць купляць гэтыя Twitch падпіскі, то па сутнасці гэта бяспечна. Бяспечна у адным выпадку, калі канал не прызнаны экстрэмісцкім. Але я пакуль што яшчэ не ведаю такіх на Twitch каналаў. Шчыра кажу, ніводнага, каб хтосьці з іх быў прызнаны экстрэмісцкім. Яначка, вітаначкі, божа, як я прапусціў твоё паведамленне. А можна пазнаёміцца? У сэнсе? У сэнсе, ты што? З'еў штосьці, таблетак аб'еўся. Так, Цушыма недоацэнёны шэдэўр. Вельмі недоацэнены. Вітаем, разумець, як праграваць гояў. Мяне Ян завуць. Як твои справы, Янка? Сярэдненька атрымалася. Як твои справы? Што ў цябе новага? Бо хіба што месяц цябе не бачыў на канале. Неяк пасля Новага году, памятаю, мы з тобой размаўлялі, а тут бац, знік. У пошук, як гэты, чакай, я ў пошуках ежы. Як там была прымоўка наша народная? То добра, неяк усё не мог патрапіць на стрымы. Бывае, бывае. У мяне, дарэчы, таксама зараз часу няма, каб раніцаю стрыміць. У мяне ці то праца, ці то іншыя справы нейкія. І гэта яшчэ будзе доўга, даволі доўга. Месяц так дакладна. Папараць кветкі. Не, гэта я накупала. Накупалі ўжо. Як там казалі, калі Ілля ў воду пассыць, то потым ужо пойдзем кветку шукаць. Так, мне Вожак, дарэчы, казаў на мінулым тыдні, што вы за тэніс гуляеце, халера. Я, дарэчы, у тэніс гуляў апошні раз толькі з дзецьмі. Было цудоўна. Тэніс гэта топавая гульня. Калі што, калі ёсць такая магчымасць, усім раю. Гэта значна лепш па фізухе і значна лепш адрозніваецца ад як яго, футбола. То бок там не трэба такія мець лёгкія, нібы 2 балона. Там просто звычайна патрабуецца ад цябе. І пры гэтым пра ўсім яно так добра вымотвае. Ты што? Не, вы бачылі гэта? 3 стрэлы, 2 крыты. О, блядь, вось гэта вось шанцаванне ў чалавека. Вось гэта ён умее. Зараз быка ўзарвуць. Не? О, дзе ён падзёўся? Ой, зараз будзем вечнасць перанабівацца. Божа, гэта ў мяне 3-й набой, звычайна, якія перанабіваюцца за 11 секунд, зараз перанабіваецца за 18. Не пасыць, а лёд кіне. Так, гэтая праца добра не скончыцца? Ты маеш на ўвазе сваю працу? Быць не можа. Яна павінна быць добра скончыцца, ці ты працуеш на нейкіх злачынцаў. Всё будзе добра. Усё будзе добра. Не гарантавана, але будзе. Да, гарантыя на жыццё. Хто выдае? Можна папрасіць 2. Чаму цікава на Кінакіпе не зробяць, каб серыі аўтаматычна пераключаліся, было б вельмі зручна?
Безумоўна, гэта было б вельмі зручна. Тут пытанняў няма, калі яно аўтаматычна працуе, але мяркую, што ў маім чаціку няма людзей, якія б маглі неяк адпавесці на гэтае пытанне, таму што калі кранаць вожыка, то вожык жа ж толькі перакладае. Ты, блядь. Ёлуп. Ой, навошта я на іх выехаў? Гэта проста прага да шкоды. Не трэба кранаць вожыка. Вожыку і так кепска. Не, я б задавальненнем, дарэчы, у тэніс пагуляў бы. Не маецца на ўвазе, што гэта за вас неяк, а вось проста каб знайсці ў Беластоку пляцоўку, ой, было б добра. Я б з дзецьмі нават са сваімі пагуляў. Было б топала. А то пакуль што даступны толькі футбол. А я ўжо не вывожу. Я не тым узросце, каб ганяць мяч так па полі. Чакаем у Гданьску, ну, зараз прыеду. На цягнік скокну і ўсё, і буду праз колькі, 6 гадзінаў. Там нейкія абмежаванні плеера. О, вожык дапушчае, што гэта магчыма проста абмежаванне плеера, яке выкарыстоўваецца на сайце. Вось з-за гэтага там няма такога функцыяналу. Бо плеер добры, дарэчы, вось вожык правы 100% у тым, што плеер добры, каштуе грашэй. Трэба ці за распрацоўку, ці за падтрымку плаціць нармалёва. Та я таксама ўжо не ў тым узросце. Чаму? А ты таксама ў футбол не гуляеш, калі што? Не, я апошні раз гуляў у мінулым годзе, вось у летась. Гэта было. Мы яшчэ гулялі з сынам футбол, але цяжка. Халера, цяжка было ўжо ўвогуле. 3 разы поле, туды-сюды прабяжыш і ўсё. Уже язык на барадзе. Ледзь дыхаеш. І ўжо проста ёсць жаданне ўсё кінуць, пайсці памерці, разумееш? А навошта я сюды паехаў? Трэба было ж у хмызы вось тут стаць. О, глядзіш ты. Іх танкаў тут няма. Ага, вось першы ёсць. А давай рызыкнем. А чаму б не ашалець, а? Сома. Ой. Ой. Всё, шаленство прайшло. Я зразумеў. Я ўсё зразумеў. Тлумачыць не трэба. Напаскудзіў. Ён ужо такі думаў, што ось, всё, схаваюся. На табе. У спіну. Харкнуў. Я ў баскетбол толькі. Дарэчы, так, у баскетбол мы таксама сталі гуляць больш. У мінулым годзе мы гулялі больш у баскетбол, чым у футбол. І я ведаю, што вось тут бацька сабою можа ганарыцца. Я змог у свае годы уразіць свайго старэйшага. Ён кажа, блядь, як ты так рухаешься? Я кажу, ёпта. 20-я сярэдняя школа горада Гродна. Зборная, бляха, 11 класаў па стрытболу. Вось табе і навычкі, якія не забыліся за больш, чым за 30 гадоў. Не за 30, менш, чым 30, за 25. Прыблізна. Эх, вось так табою здзівяцца, скажуць, што ў цябе добра штосьці атрымліваецца, а ты разумееш, што у цябе шлях толькі адзін, каб згубіць гэтую навычку, а не каб прыдбаць штосьці. Бля, там сынлак, там сома. Я б так хацеў падціснуцца вось сюды. Толькі не на гэтым танку, вядома ж. Я не разумею, ці гэта я і сам высвечваю, ці не.
дзе ж ты каго бачыць? Вось каб Сінлак быў, я б за яму заехаў, бо ў сраку бы прапісаў бы 2 стрэлы. Так, ну што, па сутнасці у нас першая гадзіна дня. Трэба будзе завяршаць Стрымчанскі. Зараз апошні бой. Так. Калі мы будзем дэмакратыю несці, чаму б і не на гэтых выходных, калі ёсць час у вас з вожыкам разам? Па хэлдайверсіць я заўсёды рады. Паехалі, зараз мы гэтую сушку высвяцім. Ой. Першы воін, 450, дарэчы. Хоп. Няхай яго дабірае Бураск. А Бурасик не добираем. Так. А то вось не выконваем сваю працу, жашаваем, што адбываецца, наша недапрацаваць. Ну, як так можна недапрацаваць было, каб у ЗША такое пачалося? Три, два, один. Усё. Поехали свяціць далей. Гэтая паскуда яшчэ на апошняе дабраў кагосьці. Хоть. Бляха, гэтая елка, гэта проста імбішча. Як так можна? Каб мяне не заўважылі. Так. Ты б знайшоў час на дэмакратыю? Давай все-таки ў выпадку ў пятніцу спішамся ў нашым агульным чаце. Дамовімся на суботу, у якой гадзіне пастрымім. Так, усе думалі, што Байден упаў у маразм, пакуль Дональд не пачаў выпісваць свае executive orders. Ну, это правда. Ужо нарабіў там справаў, і ніхто яму нічога сказаць не можа. Слухайце, як для апошняга бою няблага атрымалася, яшчэ тут 300 насвяціў, 3 фрагі зрабіў. Ну, хлопцы, навошта вы? Навошта вы? О. Не атрымалася, ўсё. Так, добра. Дзякую вам вялікі ўсім. Мне пара ісці, ужо клічуць, дарэчы, таму... Подписывайтесь, ставьте подобайки, все такое. Я бы принимал ставки на 52 штат які-небудзь. Не, давайте без гэтага. Карацей, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы хутка пабачымся. Гэта будзе стрым у пятніцу, хутчэй за ўсё. Я вельмі не ўпэўнены, што атрымаецца яшчэ пастрыміць на працягу заўтрашняга дня. Пакуль што нічога аб гэтым не кажам. Вось, таму все, до побачення, добрага дня. Што там у вас яшчэ ёсць? Усім пакуль.